Вітаю, шановне спадарства. У ефіры кароткі выпуск навінаў. У студыі для вас працуе Анастасія Русецкая. Запрашаю. Украіна мае пацверджанне асабістага ўдзелу Александра Лукашэнкі ў незаконным вывазе украінскіх дзяцей з пачатку поўнамаштабнай вайны. Пра гэта заявіў упаўнаважаны Вярхоўнай Рады Украіны ў правах чалавека Дмітро Лубінец у каментары агенцтву Укрінформ. Практычна кожны тыдзень мы атрымліваем усё новыя і новыя пацвярджэнні, што ўлады Беларусі бяруць удзел у гэтым працэсе. Безумоўна, мы хочам, каб і іхныя дзеянні былі прааналізаваныя ды асуджаныя. Дмітро Лубінец таксама дадаў, што вяртаць дзяцей ва Ўкраіну дазваляе рашэнне міжнароднага крымінальнага суда аб выдачы ордеру на арышт расійскага прэзідэнта Владзіміра Пуціна і упаўнаважанай у правах дзіцяці Расіі Марыі Львовай-Бяловай. Александр Лукашенко сустракаецца з Владзімірам Пуціным у Сочы. Тэмы перамоваў, міжнародны парадак і рэгіянальная праблематыка, супольная задача ў прамысловасці і сельскай гаспадарцы, а таксама пытанні імпартазамяшчэння. Мы можем подумать и о сотрудничестве где-то на троих. Северная Корея, Россия. Знаю, что интерес огромный у кореян к вам. Я думаю, кусок работы и Беларусь там найдется с учетом тех проблем, которые существуют. Міністэрства прыроды Беларусі заклікала палякаў падтрымаць на рэферэндуме знос загароды на мяжы з Беларуссю. Паводле аўтараў звароту, падзел Белавежскай пушчы на дзве часткі нанёс непапраўную шкоду дзікім жывёлінам і раслінам. Мы заклікаем прыняць рашэнне аб зносе плота, аддаць свае галасы за ачышчэнне лёгкіх Еўропы ад бетоннага іншароднага цела і тым самым паклапаціцца пра будучыню ды не зведаць пасля сораму перад сваімі нашчадкамі. Раней міністр прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя Андрэй Худык выказаў спадзеў, што палякі прагаласуюць за знос загароды на мяжы з Беларуссю. Польшча пабудавала 206-кіламетровы плот, каб спыніць плынь нерэгулярных мігрантаў, якія спрабуюць трапіць у еўразвяз з тэрыторыі Беларусі. Рэферэндум у Польшчы адбудзецца 15 кастрычніка. Адно з пытанняў датычыць магчымага дэмантажу плота на мяжы з Беларуссю. Міністра абароны Кітаю Лі Шанфу, які нядаўна прыязджаў у Беларусь, адхілілі ад пасады. Супраць яго вядуць расследаванне. Як сцвярджае выданне Financial Times, даведалася пра гэта выведка Злучаных Штатаў Амерыкі. Афіцыйных паведамленняў пра затрыманне або звальненне Лі Шанфу няма. На публіцы міністр не з'яўляецца некалькі тыдняў. 7-8 верасня ён прапусціў перамовы з вайскоўцамі В'етнаму, нібыта праз стан здароўя. Паводле Financial Times, у кітайскіх вайсковых і вонкава-палітычных элітах хаос. З пачатку лета пасадаў пазбавіліся міністр замежных справаў Цінь Ган, два вышэйшыя камандзіры ядравых сілаў, якіх западозрылі ў выцеку сакрэтных звестак, а цяпер і міністр абароны Лі Шанфу. Незадоўга да знікнення ён ладзіў візіты ў Расію і Беларусь. Сустракаўся ў тым ліку з Александром Лукашэнкам. У нароўлі склалі пратаколы на 3 маладзёнаў, якія не падняліся падчас дзяржаўнага гімну на выпускным вечары. Паводле гомельскай вясны справу супраць 25-гадовага Максіма Галавацкага разглядалі ў пачатку жніўня ў Нараўлянскім раёне. Судзілі за незаконныя дзеянні ў дачыненні дзяржаўных сімвалаў. Разам з Галавацкім прыцягнулі да адказнасці і ягоных сяброў. Украінскія войскі вызвалілі вёску Андрэеўка Данецкай вобласці, де маюць частковы поспех у раёне Кляшчэеўкі. Пра гэта паведаміў генеральны штаб збройных сіл Украіны. Узяцце Андрэеўкі адкрывае шлях да прарыву на правым флангу Бахмута. Пра стратэгічнае значэнне военный эксперт Роман Светан. Зачистка от российских войск этих населенных пунктов дает нам возможность двигаться уже к серьезной агломерации Горловской и Инакиевской. Ну и дальше общее направление, и дальше можно будет работать и в осенне-зимний дождливый период. Жаночы партрэт на цюках саломы. Незвычайна прыгожы арт-аб'ект паўстаў у Гарадзенскай вобласці непадалёк ад Астраўца. Відэа працы мастакоў апублікаваў тэлеграм-канал «Мая краіна Беларусь». У
сталіцы Вялікай Брытаніі у Барбікане сёння адбудзецца прэм'ера спектаклю «Дзікае паляванне караля Стаха» беларускага свабоднага тэатру. Белсат у супрацы са свабодным тэатрам і толькі адзін раз пакажа прэм'еру. У вечаровым эфіры ў суботу о 20:40 паводле менскага часу. Спектакль «Дзікае паляванне караля Стаха» паводле твору Уладзіміра Караткевіча гэта сінтэз оперы, драматычнага тэатру, мультымедыяў і жывой музыкі. Жанр гатычны нуар, на сцэне артысты з Беларусі ды Украіны. Мова спектаклю беларуская. Калі вы глядзіце гэты выпуск у Ютубе, заклікаю ставіць упадабанні і каментаваць. Для вас працавала Анастасія Русецкая. У мяне на гэтым усё. Вынікі дня, а таксама аналітыку падзеяў глядзіце ў вечаровых выданнях аб'ектыву і студыі на тэлеканале Белсат.